Гутараў Аляксандр, вучань 7 Б класа Дзяржаўнай установы адукацыі, сярэдняя школа нумар 1 горада Слаўграда. Уладзімір Дубоўка. Залатая асенняя раніца. Залатая осенняя раніца, хараством ты на свете одна. Солнце у пушчы глубокой купается и ніяк не достанет до дна. Метушится лістё по оселицы, як дзвіна мотылькоў метульгі. И узвее яна, и постелится, расповетрится на бераги. А яны, бераги беражыстыя, не стрымаюць асенні напеў. І ліецца, віецца сукрысты ён і разгортваецца каля дрэў. Прытулі, прыхіні на апошняе і згадай гэты дзень залаты, што над пушчай з галелымі пожнямі рассыпаў залатыя лісты. Рассыпаў і раскідваў прыгоршчамі на акрасу, на жаль, на ўспамін. Развітальная хвіля найгоршая, яна можа і сэрца спаліць. Не бядуй, не гаруй пад цяжарамі, мне не ісці, шчасця ў іх не шукаць, за балотамі хціць, за выгарамі, прамяніцца пярэстая гаць. Не гаруй, ты дарэмна заплакала. Я прыйду, я вярнуся ізноў. Лёс для ўсіх не бывае аднакавы, як для тых засмучоных лістоў. Залатая асенняя раніца з хараством, з пекнатою, бывай. Ужо сонца за пушчу хаваецца, кармазынам гарыць неба край.